Добрага ранку. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Спадзяемся, што зробім вашу раніцу вельмі цікавай. Так, Лесік? О, а ты чаго не вітайся? Ой, прабачце, заглядзеўся. Усім прывітанне. Лесік, а на што гэта ты так пільна глядзіш? На жаль, не на нас, Алексей. У Лесіка ж вунь колькі сыру. Глядзіць, але не частуецца і нам не прапануе. Лесік, сырам патрэбна частавацца, а не глядзець на яго. Давай я табе пакажу, як. Дзякуй, Касечка, але гэты сыр не для пачастункаў. Як гэта? А навошта ён яшчэ патрэбны? Для таго, каб расказваць пра яго цікавыя факты нашым гледачам. Я б таксама паслухала. І я. Вы ўвогуле ведаеце, як з'явіўся сыр? Нават і не задумваліся. А як? Пра з'яўленне сыру існуе легенда. Нічога сабе, раскажы. У пустыні Арпві 4500 гадоў таму жыў купец Канан. О, гучыць як казка. Слухайце далей. І аднойчы гэты купец у далёкую дарогу ўзяў з сабой мяшок з авечага страўніка і наліў туды малако. Усё звычайна. Дзе тут сыр? Купец Канан ішоў доўга і калі стаміўся, то хацеў папіць малака. Але калі адкрыў сумку, то адтуль пацякла вадкасць, а ўнутры ляжаў белы камячок. І гэты камячок і быў сыр? Так, купец паспрабаваў яго і зразумеў, што гэта вельмі смачна. Гэта праўда. Сыр сапраўды вельмі прыемны. А вось у мяне пытанне невялічка з'явілася да цябе, Лесік. Знаўцы сыру. Якое? Я столькі разоў заўважала, што ў сырах ёсць дзірачкі. Гэта іх мышкі пракусілі. На самой справе, Кася, мышкі тут зусім не вінаватыя. У сыры працуюць спецыяльныя карысныя бактэрыі. Гэтыя бактэрыі дыхаюць і выдзяляюць вуглякіслы газ. Ён і робіць бурбалкі, якія ствараюць такія дзіркі. Нішто сабе! А мышкі сапраўды так любяць сыр, як гэта паказвалі ў мульціках? На самой справе мышкі не любяць есці сыр, а аддаюць перавагу збожжу ці садавіне. А ў мяне ёсць яшчэ адно пытанне. Сыр бывае толькі жоўты з дзірачкамі ці не? Існуюць розныя віды сыру, і робяцца яны таксама з рознага малака. Мы, напрыклад, чулі пра сыр Ракфор. Здаецца, я нешта такое чула, але пакуль што не частавалася такім сырам. Сыр Ракфор увесь у блакітных жылачках. Іх ствараюць спецыяльныя бактэрыі. А спее такі сыр у пячорах. Сапраўднае багацце, якое хаваецца ў пячорах. Казка, а не сыр. Сапраўды, варта ўсім яго пакаштаваць. А я вельмі люблю сырны водар. Але не ўсім ён падабаецца. Я ведаю, што французскі сыр Эпуаз пахне так моцна, што яго нават забаронена вазіць у грамадскім транспарце. А гэта яшчэ чаму? З-за вельмі моцнага паху. А на смак ён які? Сам пакуль такім сырам не частаваўся, але сапраўдныя гурманы смак сыру Эпуаз вельмі хваляць. А які сыр ствараюць самым незвычайным спосабам? Такіх сыроў шмат. Толькі уявіць сабе, ёсць сыр, які ствараецца з дапамогай кляшчоў. Як гэта? Усё проста. Гэта сыр мімалет. У яго яшчэ спецыяльная аранжавая скарыначка. На ёй жывуць кляшчы і робяць яе такой прыгожай. Колькі сыроў існуе? О, згодна! Хочацца кожны з іх пакаштаваць. І мне таксама. Гэта добрае жаданне, але ўсё пасля. Чаму пасля? Давайце зараз. А зараз у нас іншая справа. Ты раскажаш нам яшчэ штосьці цікавае? Абавязкова, але спачатку паглядзім цікавы мульцік. На такое я заўсёды згодна. Давайце тады глядзець. Я ўжо крышачку стамілася. Можа, нашы сябры паглядзяць яшчэ адзін мульцік, а мы адпачнём. Як гэта адпачнём? Ты што прыдумала, Кася? У нас наперадзе яшчэ самае цікавае. Рубрика пра птушак і жывёл? Так, Кася, нашы гледачы ўжо настроіліся слухаць цікавыя факты. Ну тады не будзем вас затрымліваць, сябры. Уладкоўвайцесь ямчэй і уважліва глядзіце і слухайце. Хочу познайоміць вас з адной вельмі незвычайнай птушкай. Не
веру. У што не верыш? У тое, што птушка незвычайная. Незвычайныя ў казках жывуць. Жар-птушка, напрыклад. Дарэмна не верыш. Знаёмцеся, кнігаўка. Кнігаўка? Так, яна самая. Прыгожая і незвычайная. Тады, Лесік, прабач. За што, Касечка? Што не верыла табе. Гэтая птушка і сапраўды вельмі незвычайная. У яе такое цікавае апярэнне. Так, сама птушка бела-чорная, а на галаве быццам бы маленечкі каўпачок. Дзіўна выглядае і вельмі зручна. Шапачку на халодны час купляць не трэба. Яна ў гэтай птушкі прыродная. І шапачка не адзінае, што кнігаўцы падарыла прырода. А што яшчэ? Доўгія і тонкія ногі. Дзякуючы ім кнігаўка лёгка перасоўваецца па балоце. А яшчэ птушак можна сустрэць на адкрытых мясцінах, напрыклад, на полі, на лузе і ў стэпу. Кнігаўкі вельмі часта селяцца каля вады, бо там лёгка знаходзіць сабе ежу. Ежа ежай, а спеву птушак па раскладзе. Не чула, што кнігаўкі добра спяваюць. Ну, шчыра кажучы, яны не спяваюць, а толькі крычаць. Вось гэта ведаю. І што з дапамогай крыку кнігаўкі шукаюць сабе пару ці абараняюць гнездо. Касечка, ты такую цікавую тэму закранула. Якую? Гнездаванне кнігавак. Пра гэта я таксама ведаю, Лесік. Кнігаўкі, можна сказаць, хаваюць сваё гняздо ў высокай траве. І вельмі годна яго абараняюць, калі патрэбна. А яшчэ у кнігаўкі вельмі разумныя птушаняты. Яны адразу пасля нараджэння умеюць добра рухацца, пераходзяць з аднаго месца ў іншае. А чым харчуюцца кнігаўкі, ведаеш, разумнік? Насякомымі, чарвякамі, дробнай рыбай. Гэтыя птушкі вельмі добра палююць і нават могуць зрабіць пастку. Кнігаўкі мяне вельмі здзіўляюць. І мяне таксама. Але я ведаю штосьці такое, што можа здзівіць нашых гледачоў яшчэ больш. Ты пра цікавы мульцік? Так. Тады навошта цягнем час? Давайце глядзець. Які цікавы мульцік. Ой, згодна. Лесік, а ты зараз раскажаш нам што-небудзь цікавае? Ты ж абяцаў. Я не проста раскажу, а нават вам пакажу. Мы дыстанцыйна адправімся вандраваць. І куды ж на гэты раз? А зараз усё самі ўбачыце. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся да нашага падарожжа. Я думаю, што вы нават не маглі такога уявіць. Мне здаецца, што мяне ўжо нічым не здзівіць. Зараз і праверым. У Лондоне існуе ядомы атэль. Як гэта? Ім што, можна частавацца? На самой справе, гэта не зусім звычайны атэль, дзе спяць тыднямі. Ён працаваў усяго адзін дзень, 20 сакавіка 2013 года. Нічога сабе! А навошта яго стварылі? Гэта быў рэкламны ход ад кампаніі, якая робіць цукар, каб паказаць, што цукар можа быць не проста ежай, а сапраўдным мастацтвам. Ну і ну, а з чаго быў зроблены той атэль? Кожная частка з розных інгрэдыентаў. Напрыклад, сцены і падаконнікі са спецыяльнай памадкі, мэбля і ўпрыгожванні з пірожных, бізе, марцыпана і мастыкі. Ой, а колькі ж яго будавалі? Прыкладна 2000 гадзін рыхтавалі салодкія будаўнічыя матэрыялы, а яшчэ 900 гадзін яго ўвогуле будавалі. А чаму атэль праіснаваў так мала часу? Усё таму, што быў створаны са звычайнай ежы, якая лёгка магла сапсавацца. Ды яго б вельмі хутка з'елі. Ну і ну, я б таксама пачаставалася смачным салодкім атэлем. Хаця б маленькім кавалачкам. Ты б адкусіла кавалачак сцяны ці дзвярэй? Ой, я б злопала увесь пакойчык. Не перажывайце, я з вамі абавязкова падзялілася. Ну і ласуха ты, Кася. Мы з Аляксеем заўсёды гатовыя пачаставацца. Але зараз мы паглядзім мульцік. Мульцік такі захапляльны. Я зарадзілася пазітывам на ўвесь дзень.
Спадзяюся, і наші гледачі таксама. Мы жадаем усім добрага настрою на ўвесь дзень. Няхай ён пройдзе вельмі карысна, цікава. О, і весело, а нам трэба развітвацца. А мы хутка сустрэнемся зноў. Лесік, нагадай, калі гэта адбудзецца. Як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Хе-хе!